Усіх вітаем у эфіры карані праблемы, госць студыі, Зянон Пазняк, палітык, гістарычная асоба, лідар руху Вольная Беларусь. Добры дзень. Добрый дзень. У гэтай перадачы пагутарым пра наступнае. Падзеі ў Беларусі маюць адбыцца хутчэй, чым многім падаецца. А яшчэ наперадзе дзень незалежнасці 25 жніўня пагутарым пра ключавыя даты незалежнасці Беларусі. Зянон Станіславович, я пачынаю праграму не з навінаў, не з аналітыкі, што будзе ў Беларусі, хоць это ў першую чаргу людзям цікава, так? А з датаў незалежнасці, таму што на маё здзіўленне большасць беларусаў не арыентуюцца вось у ключавых фундаментальных датах незалежнасці. Я хачу пачаць з 25 сакавіка 1918 года абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Фундаментальная дата? Так, это вельмі важная дата ў нашай гісторыі. Таму што яна сведчыла пра перамогу беларускай нацыянальнай ідэі. Усё 19 стагоддзе ішоў такі працэс нацыянальна-культурны, які адначасна ускосна альбо і канкрэтна ставіў пытанне, як жа будзе называцца будучая нацыя. І было разыходжанне, таму што гістарычна мы Літва. Эта назва зафіксавана паўсюдна і ў дакументах, і ў нашай гісторыі. З другога боку, старажытная наша гісторыя цягнецца ад Полацка. Скарына, доктар навук, пісаў літарамі рускімі і так далей. Значыць, вось у гэтым кантэксце і адбывалася такая, як бы, дыскусія ў 19 стагоддзі. Яна не набывала рэзкія формы, але выяўлялася ў розных літаратурных формах. Скажем, Дунін Марцінкевіч пісаў, што ён падарожнічаў з Менска ў Барысаў. Значыць, з Літвы ў Беларусі. Такія былі паняцці. І за часы Стуся Каліноўскага это пытанне стала вельмі вострае. Таму што Каліноўскі ставіў пытанне аб адраджэнні свабоды і беларускай дзяржавы. І ў яго мужыцкай праўдзе шмат ёсць меркаванняў пра унію, пра Літву. Пытанне стаяла так, як жа ўсё ж такі павінна называцца новая нацыянальная дзяржава. Перамагла Беларусь. І вось Каліноўскі гэта вырашыў, таму што яго гэты покліч, гэты пароль, каго любіш, люблю Беларусь, так узаемна, ён стаў лёзунгам новай нацыі. І вось тут вельмі важна, што у 18 годзе 25 сакавіка на карце свету у палітыцы, у розумах людскіх появілася названне новай нацыі. Это было новае слово. Беларуская Народная Рэспубліка. Вось гэтая ідэя, якая доўжылася з 19 стагоддзя, тут наша Ніва, беларуская сацыялістычная грамада, ўсё гэта гаварыла аб тым, што паяўляецца новая нацыя пад назвай Беларусь, якая грунтуецца на вялікім княстве літоўскім, на літоўскай палітыцы, на літоўскім пісьме, якое беларускае пісьмо. І таму канцэпцыя была вельмі разумная. Яна дакладная. Вось была дзяржава, вось яна адлюстрована ў нашай гісторыі, ў нашых летапісах, рукапісах, а гэта ствараецца нацыя, яна бярэ такі назоў. Потым, гэта не унікальная сітуацыя. У свеце шмат такога было. Напрыклад, Расія. До 1721 года такой назвы не існавала. Это была Масковія. І ва ўсіх дакументах адлюстравана. Это была Масковія, маскавіты. Пётр I, рускі цар, сваім указам аб'явіў, што створана расійская імперія, і яна будзе называцца Расія. От з таго часу пачала змянілася назва. Ці, допустим, вельмі моцная старажытная нацыя, ваяўнічая, культурная персы. Адлюстравана ў літаратуру, гісторыі, там цар Дарый, там. І вось зусім нядаўна персы зніклі. Яны самі пераназваліся. Это Іран. Але гісторыя персаў нідзе не знікла.
Белорусскую Народную Республику объявили под немецкой оккупацией. Это был просто подвиг. Далей немецкая оккупация змянілася бальшавіцкай оккупацией, якая ставила задачу ўвогуле знішчыць усё беларускае. И эта вот борьба, она шла увесь час. Вот что такое 25 соковик 18 года. Это демонстрация новой нации. Это перамога белорусской национальной идеи, якая была оформлена декларативно у незалежную державу. Не удалось ее реализовать, потому что отбылась оккупация. Але сцяг был подняты, и этот сцяг развивался на ветры. Зенон Станіславович, хочу вам привести аргументы лукашэнкаўцаў. Значыцца, 1 студзеня 19 года у Смаленску стварылі Савецкую сацыялістычную рэспубліку Беларусі, якая там па плошчы была ў 4 разы меншая, чым сённяшняя Беларусь. Потым з'явілася Літбел, там літаральна праз месяцы з літувісамі аб'ядналі. У 20-м годзе БССР. І вось гэта БССР была адной з рэспублік-стваральніц СССР. І ўжо пасля, ну от як скончылася другая сусветная ў Еўропе, дзяржава стваральніца ААН. І вот лукашэнкаўцы лічаць, што у 20-м стагоддзі все пачалося ад БССР, таму што БНР не паўстала як паўнавартасная там незалежная дзяржава. Дыскусійнае пытанне? Не дыскусійнае. БССР пайшоў ад БНР. Это все для того, каб неяк змікшыраваць Беларускую Народную Рэспубліку, нацыянальную ідэю, незалежнасць. Тым больш урад быў за мяжой. Вот. І рада БНР была за мяжой, і падтрымка міжнародная. Ну, трэба было прыдумаць такі ход. Калі б БНР не было б, дык і патрэбы не было б БССР ствараць. Вот. Таму гэта вынік такой ідэалагічнай палітычнай вайны з Беларускай Народнай Рэспублікі, з беларускай нацыянальнай ідэяй, стварэння БССР, быццам бы яна незалежная, быццам там суверэнітэт. На самай справе нічого падобного. Ніякого суверэнітэта не было. Вось, была адміністрацыйная адзінка. Вось, цалкам пад кіраўніцтвам Масквы. І бюджэт, і грошы, і міжнародная палітыка, і так далей. Ну, это все вядома. Вот. Таму гэта такі імперскі выверт, не толькі з Беларусі, так і з Украінай зрабілі, і з другімі краінамі. І гэта зусім не абазначала, што гэта быў нейкі пачатак. Гэта якраз быў вынік. І калі удалося захавацца, кажуць, у якасці беларускай савецкай сацыялістычнай рэспублікі, бальшавікі пайшлі на часовы кампраміс. І вот што адбылося. На працягу 20-30-х гадоў 20-го стагоддзя было знішчана фізічна больш 1,5 мільёна беларусаў. Па маіх падліках 1 800 000. Што было знішчана? Уся навука, скажем, археологія да аднаго чалавека, культура, літаратура, 70% пісьменнікаў было знішчана. Пасля вайны, 40-х, 50-х гадоў пачыналі многае з нуля. З нуля я быў гэтаму сведкам. Вот што такое Россия. І таму я дакончу, і таму мне просто смех бярэ, калі я пачынаю там слухаць, што вот там Бельгія, па-першае, ці нацыя это Бельгія, вот это там Швейцарыя. Паслухайце, калі Бельгія была б тут на месцы Беларусі і межавала б з Расіяй ці Швейцарія, такой краіны даўно б не існавала. Рускія іх просто раздушылі б і выкінулі б. Вот што такое быць побач з Расіяй. Это увесь час вайна, это 500 гадоў вайны за выжыванне. Это не просто захапіць нашу тэрыторыю, а знішчыць нас. І сёння тое самае. Тое, што робіць Пуцін на Ўкраіне, тое самае гатова на нам. Это пытанне часу. Нават сёння знішчаецца. Пісьменнікаў не засталося беларускамоўных у Беларусі. Так, і вось у нашай гісторыі гэта трэба зразумець. Калі это не зразумеем, нам будзе вельмі цяжка выжываць. Бо самае важнае зразумець, хто наш вораг, што ён хоча, як ён нас знішчае. Калі гэтага не зразумець, то тады узнікае лозунг: «А какая разница? Какая разница, на каком языке говорить?» Вот вам и разница, оказывается.
Згубілі мову, згубілі нацыю, потым вамі можна маніпулировать як хочаш, забраць за каракі, накіраваць, як кажуць, на Врангелевскі фронт. Ну, это Янка Купала пісаў такія рэчы анекдотычныя. Другая фундаментальная дата, сябры, вельмі важная. Бяжыце, кайцеся, калі вы пра яе не ведаеце. 27 ліпеня 1990 года. А многія яшчэ не ведаюць, так? Што фармальна вот это дзень прыняцця дэкларацыі аб суверэнітэце Беларускай ССР. Зенон Станіславович, чаму гэтая дата фундаментальная? Пасля Беларускай Народнай Рэспублікі, калі была устворана фармальна так званая БССР, і вось на працягу 20-х і 30-х гадоў, это ў цэлым 20 гадоў, было знішчанае цэлае пакаленне беларусаў. Фізічна. І вось новае пакаленне, якое ацалела к 40-м гадам, яно ўжо нічога не ведала ні пра гісторыю Беларусі, ні пра бел-чырвона-белы сцяг, ні пра ўсё, што трэба ведаць нармальнаму чалавеку, які жыве ў сваёй нацыі. 40-е, 50-е гады гэта быў працяг гэтай палітыкі. Працяг. Я вучыўся ў 50-е гады ў савецкай школе. Гісторыя Беларусі не вывучалася, не было нават падручніка. Значыць, мы нічого не ведалі. Ні пра бел-чырвона-белы сцяг. Ну, я то ведаў, але школьнікі это не ведалі. Вот. Потым сама канцэпцыя навучання дзяцей была русіфікацыйная. Значыцца, што беларусы паявіліся ў 17-м годзе, і іх прыдумаў Савецкі Саюз. Прама як сёння. Да, просто адсюль. Вот 17-го года паявіліся беларусы, і расейцы зрабілі БССР. Ну, это такое абсолютно дзікае тлумачэнне, разлічанае на падлеткаў там у 10 гадоў. Падборка, скажем, літаратуры была, абавязкова такія вершы падбіраліся без тлумачэнняў, каб направіць разуменне школьніка, што беларусы это сяляне, што не было ніякай культуры, не было набілітэту, это все. А што было там шляхта, дык это палякі, гэта былі эксплуататары і так далей. У такой дзікай сітуацыі вырасла пакаленне, якое нічога не ведала. І вот это все працягвалася 60-е, 70-е гады. 80-е гады Савецкі Саюз уступае ў перыяд катастрофы, можам так сказаць. Пачынаюць шукаць нейкія выхады. Паяўляецца Беларускі народны фронт. Пачынаецца змаганне за незалежнасць. Тыя студэнты, якія ў 60-х гадах так, нешта, так сказаць, стараліся даведацца, і ім ужо было па 40 год, яны ўжо сталі на чале гэтага руху фронта. Это былі дарослыя людзі. І вот паўстае пытанне. У 89-м годзе на сойме Беларускага народнага фронта мы адкрыта прынялі рашэнне, што галоўная задача нашай палітыкі народнага фронта — незалежнасць Беларусі. На пачатку было вельмі асцярожна, таму што калі б адразу пра гэта гаварыць, маглі рэпрэсіраваць проста. А людзі, грамадства нічога ж не ведае ўжо. Ужо ж вырасла пакаленне ў гэтай дзікай вот сітуацыі, якая закончылі гэтыя вот дзікія школы савецкія. І што трэба было ў гэтай сітуацыі рабіць? Конечно, агітацыя, прапаганда, асвета. Для гэтага трэба было шмат гадоў. А іх не было. І вот тут паўстала, і вот тут, калі мы мелі ўжо фракцыю ў Верхоўным Савеце, это 90-й год, трэба было выкарыстаць гэтую магчымасць, як кажуць, на ўсю катушку, каб даведалася ўся нацыя, што мы ёсць і якія задачы мы ставім і чаму. У 90-м годзе Верховны Савет свае паседжанні даваў прамы эфір па тэлебачанню. Уся Беларусь сядзела каля тэлевізараў і глядзела, бо гэта была навіна ў Савецкім Саюзе. І вось глядзела гэта, і ў нас не было ні газетаў, ні радыё, ні тэлебачання, нічога ў нас не было ў фронта, але нас быў Верховны Савет. І вось мы выступалі на трыбуне, гаварылі нашы ідэі, гаварылі пра незалежнасць, гаварылі пра ўсё, і ўвесь народ чуў. Вельмі важна было зрабіць дэкларацыю
аб суверэнітэце. І Народны фронт зрабіў гэта ўжо ў траўні 90-го года. Я асабіста зачитываю эту декларацию на Верховном Совете, ставил это пытание, как включить в порядок дня. 40 человек проголосовали за. Это значит увесь фронт, ну еще там некалькі. Все, для них это было, ну, то же самое, что про марсиан говорить. Яны сидели, затаивши дыхание. Коммунисты, что он говорит? И, может быть, процесс был бы трошки другі, але якраз у гэты час, 90-е гады, паўстаў крызіс ва ўладзе Савецкага Саюза. Канфлікт паміж Гарбачовым і Ельциным. Гарбачоў рашыў абыграць Ельцина такім чынам, што як бы зрабіць перазапуск Савецкага Саюза, зрабіць новы дагавор аб СССР. Таму што стары дагавор — это 4 краіны толькі. Это Расія, Беларусь, Украіна і Закаўказская федерация. Вот на чем базовался Советский Союз. Остальных просто приняли. И вот, каб умацаваць свою уладу, Горбачев рашыў таким чынам объявить суверенитеты, ну, формально, хай республики объявят суверенитеты, а потом мы все зберемся, товарищи, и заключим новый союзный договор. И тогда уже ён, який президент нового Советского Союза, моцный, улады, все размеркуется, новая постанова, и Ельцина просто выкидают за борт. Вот такая была политика. И уявите себе, что тады, калі вот я зачитывал нашу фронтовскую декларацию, ну, яны лічылі, што это ўвогуле нейкі нонсенс. Праз месяц прыходзіць дырэктыва з Москвы принять декларацию об суверенитете. От Горбачева. Это коммунисты, они ничего не понимают. Что происходит? Вот. И никто не захотел займацца гэтай справай. Звалілі на камісію па дзяржаўнай, значыцца, будаўніцтва, такі быў Козік. Вось, и он подходит до меня и кажа: Зинаида Станиславович, а что делать? Я не знаю, вот надо, может, вы поможете? И мы, конечно, помогли. И тому фактично вся фракция фронта пошла писать в эту комиссию. Вот, и мы фактично написали, ну, моцный текст декларации. Это была декларация, якая сведчыла аб суверэнітэце БССР тады, і якую можна было паставіць у аснове незалежнасці. Што мы потым і зрабілі? Дык вот, послухайце. Прынята была эта декларацыя. Усе газеты, і савецкія, і несавецкія, усе аб'явілі на першых сторонках. Пачалі лічыць гэтае свята, яны ж разумелі, што это ўсё, ну, нереально, што это просто, ну, як кажуць, для палітыкі Горбачова трэба. Ну, это вот дзень незалежнасці. Самі камуністы пагадзіліся з гэтым. Яны разумелі, таму што ўсё асталося як было. Вот. Але народ-то пачуў: декларацыя аб суверэнітэце, Беларусь, пачалі задаваць пытанні. І вось гэтая декларацыя, яна за год зрабіла у нашым грамадстве настолькі шмат, бо магчымасць жа было і асветы, і спасылацца на гэта, і дэманстрацыі рабілі. Яна зрабіла столькі, што за 10 гадоў бы не зрабілі такой асветы без яе. Вот, таму гэтая декларацыя — это шлях, ці дакладней крок да суверэнітэту, крок да незалежнасці. Мы так яе ацэньваем. Тым больш, што мы яе шануем, бо фактычна мы яе зрабілі. І таму, калі это ўзнікла пытанне ўжо ў жніўні 91-го года, то гэтая декларацыя стала трамплінам да аб'яўлення незалежнасці. Вось чаму мы цэнім таксама вось гэты дзень, 27 ліпеня, вось як дзень дэкларацыі аб незалежнасці, як крок да нашай дзяржаўнай незалежнасці. Зінаіда Станіславович, я глядзеў відэа, як у Верхоўным Савеце вы ўносіце бел-чырвона-белы сцяг з паплечнікамі. Як гэтыя камуністы сядзяць у поўным шоку. У поўным шоку. І гавораць: мы што, мальчышкі там, унесіце? Вот я бачыў гэтае відэа. І хто б мог падумаць, што праз год з лішнім гэтыя ж камунякі, неасталіністы, што яны прагаласуюць за незалежнасць Беларусі 25 жніўня 91-го года. Божий цуд, что тогда здарилося? У Верховном Совете БССР было 345 депутатов.
З гэтых дэпутатаў 27 дэпутатаў Беларускага народнага фронта і плюс яшчэ разам каля 80 асоб разам з намі. Это дэмакратычны клуб. Значит, практычны фронт это 8%. І вот гэты фронт, так, які паставіў пытанне аб незалежнасці, ён дасягнуў незалежнасці шляхам галасавання ўсяго Верховного Совета. Это реальный факт. Это все зафіксавана ў стэнаграмах, зафіксавана ў гісторыі, у законах. Это факт. А нас было 27 чалавек. Плюс дэмакратычны клуб, які таксама налічваў не вельмі шмат. Это быў не цуд, это быў вынік вельмі прадуманай палітыкі, прадуманых дзеянняў, прадуманых паводзін, прадуманых адносін увесь час у Верховным Савеце. Але я не буду тут усё раскрываць, чаму так здарылася, а толькі растлумачу 25 жнівень. А справа была такая, калі пачаўся ў Маскве путч камуністычны 19-го, то ён часткова быў падрыхтаваны ўжо ў другіх рэспубліках, у Беларусі, ўжо Малафеев быў ведаў такі Краўченка там, камуністы ведалі многія, што тут што-то будзе, трэба быць гатовымі. І вот калі пачаўся путч, Это каб Ельцина скинуть. гэта камуністычны путч ставіў задачу не толькі Ельцина, але і Гарбачова, і спыніць усю эту перабудову, і спыніць працэс стварэння новага Савецкага Саюза і вярнуцца ў пачатак, што называецца. Вярнуцца да гэтага брэжнеўскага рэжыму, які быў. Это самыя былі тупыя рэакцыйныя камуністы, якія гатовы былі пусціць кроў. 19-го, калі это пачалося ў 6 раніцы, тэлевізор там балет скачуць лебедзінае возера, так? Вот мы ўсе ўжо былі ў Верховным Савеце. Мы разумелі, што калі путч прадоўжыцца далей, нас проста знішчыць. Мы ведалі, што ёсць закратаваныя вагоны ўжо у гэтым самым нас таварнай станцыі падагнаныя, яны рыхтаваліся. І вот да нас падходзілі, вот канкрэтна, быў такі дэпутат Жэбрык, камуніст з Волковыска, ён узначаліў гарвыканкам. И говорю, ну так весело, ну что, ребята, скоро мы вас пух-пух. Это жартик, які, так сказать, ну жартоўнай форме было сказано, што яны хацелі рабіць. І гэтыя камуністы, якія падтрымліваюць путч, яны сядзяць у Верховным Савеце, і яны не ведаюць, што будзе. Яны не знаюць, бо Ельцин прыходзіць да ўлады, Гарбачоў пашоў на низ. Яны баяцца той Ельцина, куда нам деваться? І вот наша задача была іх сабраць. Бо мы разумелі, што чым больш мы спазняемся, тым больш нашы шансы знікаюць. Трэба было хутчэй іх сабраць, пакуль не баяцца. Мы хацелі 23-го сабраць, не ўдалося. Шушкевіч быў супраць, ён быў намеснікам, і ўвогуле быў супраць незалежнасці ўвесь час. Шушкевич. Так, увесь час, вот калі стэнаграму чытайце, ён увесь час да апошняга, кажуць, уздыху. Ён быў супраць незалежнасці. Ён падтрымліваў Гарбачова і стварэнне новага саюзнага дагавора. Адкрыта ўсё ж напісана. Вот. І таму мы звярнуліся да прэзідыума Верховного Совета, і пытанне аб сесіі прыняў прэзідыум Верховного Совета БССР. Там былі нашыя людзі таксама. І 24-го сабралася. І от яны былі настолькі перапалоханыя, настолькі прыбітыя, што фактычна тут доўга расказваць не буду, бо ўсё апісана, ёсць відэо. У канцы канцоў вымушаны былі пайсці на нашыя ўмовы, каб выратаваць сваю шкуру. І вот іхнымі галасамі і камуністаў забаранілі камуністычную партыю. Это зрабілі мы, 27 чалавек. Это я не ўсё расказваю. Но это быў момент, можа бы, 2 дні пазней ўжо б этого не зрабілі. Яны б ужо, як кажуць, ачомаліся ад страху. Вот это зрабілі, камсамол таксама забаранілі. Все, і потым паўстае пытанне галоўнае – незалежнасць. Вот. І вот тут я бачу ў зале, што яны проста не ведаюць, што рабіць. А за незалежнасць трэба, каб прагаласавалі ўсе, пажадана, каб не было супраць. Ну, ёсць у палітыцы такія моманты, калі вырашаюць нават секунды. Я проста ўзяў слова. Даволі доўгая прамова, але сутнасць быў тым, што, паслухайце, калі мы зараз не аб'явім нашу незалежнасць, вакол нас будуць усе незалежныя дзяржавы,
эканамічна мы пацерпім крах. З нас высмакчуць і рабочую сілу, і фінансы, і ўсё. Потым Расія – это дэмакратычная імперія. Ельцин – это не той чалавек, які, так сказать, будзе там за дэмакратыю. Я прывёў прыклады там з нафтай і з усім. І таму, слухайце, мы ўсе беларусы. Падумаем аб нашым існаванні. Падумаем аб тым, каб абараніць наш народ, нашу дзяржаву. Зараз ёсць такая магчымасць аб'явіць незалежнасць. І мы ўсе гарантуем сабе будучыню. Калі гэтага не будзе, Масква нас распляскае. Я это камуністам гавару. Яны... І вы знаеце, што адбылося? Адразу выступае адзін з камуністаў, які там лічыўся як бы лідараў, такі з Гомеля быў такі Машуленко. Адразу выступае: товарищи коммунисты, надо поддержать. Что надо? Единствие наше, значит, путь, независимость. Выступае той чалавек, які казаў: ну, хлопцы, мы вас скоро пух-пух. Это Жебрак. Это трэба чытаць. Яго стенограмма ж ёсць. Я вот всегда поддерживал, надо поддержать Народный фронт Зенона Станиславича. Если мы это не сделаем, так мы будем северо-западным краем, и Беларуси вообще не будет. Вот это я амаль цитую яго выступы. Усё гэта вынік тонкай і паслядоўнай і моцнай тактыкі. Это 2 дні гэта была барацьба, і мы працянулі іх усіх. І Кебіч, а Кебіч быў прэм'ер-міністр, перайшоў на наш бок, таму што трэба шкуру сваю ратаваць. Многія перайшлі. Быў такі генерал-касманаўт Кавалёнак. І ён выступае і кажа: «Депутат Кавалёнак, апозіцыя!» Ён ужо себе апозіцыю прылічыў. І вот пачала рушыцца, яны пачалі падаць усе. І вынік быў такі: аднагалосна была прынята декларация в якости конституционного закона об незалежности. Только 9 человек не голосовали. И они вышли там в зале, Лукашенко вышел, он не голосовал. Вот. А так одноголосно было это принято. Вот такая была борьба. Бо у палітыцы ствараюцца такія ўмовы, калі вельмі важна, каб было падрыхтована. У нас была падрыхтована і фракцыя, і законы, і тактыка, і сілы, ўсё было, толькі нас было мала. І вот гэта трэба было выкарыстаць. Калі б 2 дні пазней, ці што, мы б ужо это не змаглі. Трэба было выкарыстаць гэты час. І мы гэта выкарысталі. Не знаю, я сколькі себе памятаю. Я ніколі не быў савецкім чалавекам, я жыў у другім зусім грамадстве. Мне ўвесь час думалася, вот была б наша незалежная дзяржава. Беларусь. Весь час, потым студэнтам, колькі ж мне там двойчы выганялі камуністы, там, габісты. І я вельмі шчаслівы, што гэту ідэю ўдалося ажыццявіць. І гэта навечна. Это навечна. Беларусь ёсць і будзе. Ніякія Лукашэнкі, ніякія Пуціны нічога ўжо не зробяць. Нічога не будзе. Паверце, што это будзе так. 25 жніўня 91 года утварылася новая дзяржава, прызнаная ўсім светам, прызнаная ўсім народам, мае ўсе атрыбуты суверэнітэту, і пасольства, і сваю валюту, і армію, ўсё. Это дзяржава, якая стварылася 25 жніўня. Гэта вельмі важны гістарычны акт. Па свайму значэнню палітычнаму, гэта найважнейшая падзея ў нашай гісторыі. Таму што 25 сакавік это вельмі важная падзея, бо это быў падняты сцяг. Без гэтага нічого не было б. Але рэалізацыя адбылася 25 жніўня. Так вот, гэтыя не дзве, а 3 падзеі: 25 сакавік, 27 ліпень і 25 жнівень, гэта трэба святкаваць. Гэта этапы нашай незалежнасці ў вельмі складаных умовах, ва ўмовах акупацыі. Это не ў тых умовах, у якіх там Балгарія, Чэхія развівалася, ці Польша. Это зусім другія умовы былі. І вот гэтыя этапы, яны важныя былі для нас, і мы іх павінны памятаць. І думаю, што бліжэйшы час, а это будзе бліжэйшы час, калі скончыцца гэтая вайна, калі скончыцца гэтая дыктатура, а яна скончыцца, вось, то 25 жнівень побач з 25 сакавіка будзе найвялікшае дзяржаўнае свята.
Зенон Станіславович, даруйце, калі ласка, хашу вам запярэчыць. Таму што сітуацыя вельмі складаная сёння. Таму што і вы, і я знаходзімся за мяжой. Всё беларускае знішчаецца, можа горш, чым в сталінскую эпоху. Ну, людзей не забіваюць так масава, ну, просто всё вось. Пісьменнікаў беларускамоўных у Беларусі амаль не засталося. Школ, нацыянальных тэатраў, катастрофа. Галоўны фактар, які мог бы нам дапамагчы, вайна ва ўкраіне, там все, мякка кажучы, непросто. Зеленскі падымае хвалю, што няма ракет супрацьпаветранай абароны ўзімку, ад балістычных расійскіх ракет бараніцца, будуць просто знішчаць всю інфраструктуру. Далей, ужо Пуцін замест таго, каб разваліцца, замест таго, каб павалілася іхная эканоміка, яны б'юць ракетамі ўжо па Польшчы, па полю, ужо па Малдове прыляцела дрон-ракета Бандероль, і нічога там не развальваецца. Ну, вы думаеце, што, а вы ўпэўнены, што з'явяцца для нас магчымасці, скончыцца вайна і будзе незалежная Беларусь? Многія песімістычна на это глядзяць. Значыць, гэта прапаганда. Зараз мы перажываем час, калі нармальнай інфармацыі, праўдзівай, і сродкаў масавай інфармацыі не існуе. То, што зараз існуе ў інтэрнэце кругом, это дэзінфармацыя, это катастрофа інфармацыйная. Ніякой перспектывы у рэжыма Лукашэнкі няма. Пакуль існуе, як кажуць, вось гэтая сітуацыя, там апора на Расію, это вайна, ён неяк, як кажуць, віляе. Няма ніякой перспектывы ў Пуціна. Абсалютна, это продолжится нейкі час. А украінцаў ёсць перспектыва. Іх ёсць ідэя. Яны аферуюцца. Яны перамагаюць, фактычна. Яны перамагаюць. Вот. Таму гэту ўсю дэзінфармацыю, якая разлічана на песімізм людзей, што нешта тут крах, нешта адбываецца, і пасля гэтага будзе катастрофа. Нічого падобнага. Сапраўды, зараз у Беларусі адбываецца нацыянальная катастрофа. Знішчаюць школы, знішчылі ўжо, знішчаюць там помнікі гісторыі культуры, там выкідваюць людзей за мяжу. Для нас это не новое. Слухайце, ўсё 19 стагоддзя што было? А што было ў 30-е, 20-е гады? Я ўжо казаў, знішчылі больш 1,5 мільёна людзей. Самая вялікая катастрофа, калі знішчылі людзей. Калі жывы народ, нават калі ён будзе гаварыць па-расейску, ўсё, это народ, які можа вярнуцца назад. Это элементарныя рэчы ў гісторыі. І гэта ведаюць людзі разумныя. Таму асноўную задачу, якую ставіць вот эта расійская імперія, это знішчыць гэты народ фізічна. А калі не фізічна, хоць выгнаць за мяжу, хай ён будзе там. Але пакуль народ жывы, пакуль ёсць людзі, да гэтага часу існуе магчымасць усё хутка вярнуць. Прытым вяртаецца, адраджаецца даволі хутка. Паказала гісторыя і Чэхіі, там, і Славакіі, Еўропы. Мы то ўсё бачылі, як это рабілася. Карл Маркс пісаў, што былі такія чэхі, але ўжо яны сталі немцамі, і больш яны ўжо ніколі не вернуцца. Ну, можете пачытаць Карла Маркса. Што адбылося з чэхамі? Па-чэску гавораць. Па-чэску гавораць. І вельмі хутка, хаця яшчэ ў 30-е гады ў універсітэтах выкладалі па-нямецку, не хапала кадраў. Вот. Таму не трэба ўпадаць у паніку. Ёсць жывы народ, ёсць ідэі, а яны не зніклі, іх не можна забіць. Ёсць літаратура, но вы спалілі там, но вы не спалілі эту літаратуру, яна ёсць усё роўна. Нічого вы не зробіце, вы тупыя, вы недалёкія, вы злыя, вы мрачныя. Нічога вы не зробіце, вы толькі наробіце шмат злачынства, пусціце крыві, вось за якую будете адказваць. Калі не тут вам удасться адказваць, то там будете адказваць. Нічога няма ў іх перспектывы. І у нас за гэты час зроблена моцная аснова, гістарычная, культурная, навуковая, літаратурная. Усё ёсць у аснове. І главное, што ёсць людзі. Так, гэтае пакаленне яны, ну, практычна, як кажуць, ну, не то, што знішчылі, яны яго русіфікавалі, яны, як кажуць, паставілі, але гэтыя людзі маюць магчымасць адраджэння. Нават калі яны ўжо не будуць сябе яшчэ прызнаваць беларусамі, но яны сябе прызнаюць беларусамі. От гэта ім не ўдаецца зрабіць. Шмат другіх прыкладаў, я ўжо не хачу водзіць прыклад гаврэйскага народа, як быў адроджаны іврыт
Пацікаўцеся. Нашим чалавекам. Так, дарэчы, так. Элізерам бен Єгудам з Віцебшчыны. Так. Адзін чалавек пачаў это рабіць разам са сваёй жонкай. Нарадзілі першага дзіця, якое ў іврыце, яго было родная мова, іврыт, я не знаў другіх моў. І вот крок за крокам, адрадзіўся іврыт, дзяржаўная мова, літаратура на ёй ёсць, і ўсё, за вельмі кароткі час. А это была сакральная мова, мала хто ёй валодаў. І тут у нас большая магчымасці адрадзіцца цяпер ёсць, чым пасля вайны. Большая, бо большая аснова культуры ў 90-х годах глытнулі свежага паветра. Глытнулі, ўжо ўсё людзі ведаюць. І пагоню ўсё, і нават гэтая эміграцыя, якая, але яны знаюць, што наш сцяг бел чырвона-белы, наша пагоня, наша вялікае княства літоўскае, наша літаратура, наш Богданович спяваюць песні, спяваюць усё. Гэта ж не было пасля вайны. А цяпер это ёсць. Таму не слухайце ўсю гэтую блогерскую і усякую экспертную прапаганду, усякая агентура, якая пад выглядам журналістаў распаўсюджвае эту чепуху, вот, а глядзім наперад з усведамленнем нашай сілы і нашай моцы. Мы перажываем цяжкі час. Самае шкоднае, што можа быць у барацьбе, гэта неверие і пессімізм. Вот устрымлівацца ад гэтага. Таму што ўся іхная прапаганда, усе тыя блогі, усе яны працуюць у гэтым накірунку. Каб паказаць, што канец, нічого не будзе, і ў краіне там, да не ў краіне не канец, Украіна пераможа. Это я не першы раз быў, вот недавно быў на Украіне таксама. Вот. Пераможа Украіна, таму што за імі праўда, за імі будучыня. Зенон Станіславович, тады у 90-91 годах вы многае пралічылі. Калі наступная дата незалежнасці, гістарычныя падзеі, як шмат часу засталося чакаць? Зараз не можна зрабіць рацыянальны прагноз. Тое самае, як не можна было зрабіць яго ў 90-х годах. Але нам было ясна, што Савецкі Саюз доўга не працягне. І цяпер таксама. Але ніхто ж не чакаў, што будзе путч, што ўсё раптам паваліцца. Тэндэнцыя, якая развіваецца, яна гаворыць аб тым, што гэтай дыктатуры, гэтай акупацыі Беларусі прыйдзе канец Пуціну. Это не значыць, што там будзе нехта лепшы за Пуціна, можа быць такі самы. Але адбудуцца перамены. Абавязкова. Абавязкова адбудуцца перамены, некага адправяць на той свет, некага ў турму. Это элементарна рэчы, калі адбываць. Адбудуцца перамены. Вот гэтыя перамены даюць магчымасць рабіць справу. Тое, што адбылося ў 90-х годах, 91-м у нас. Таму рацыянальны прагноз, это значыць нейкія даты, сказаць, што, як, это бессэнсоўна. Мы гэтым не валодаем. А тэндэнцыя такая, што яно прывядзе да краху пуцінскай палітыкі і да краху лукашыцкага рэжыма. Ці будзе гэта лепей, ці горай, розныя варыянты. Можа быць, конечно, шмат варыянтаў на тое, паколькі знішчаны палітычны клас у Беларусі. Усё, што адразу будзе нейкі пераходны перыяд. Магчыма, застанецца тая самая чыноўніцкая вся эта номенклатура лукашыцкая, толькі яна перабуецца. Магчыма так, таму што пэўны перыяд пераходны павінен быць. Так было ў Польшчы пасля круглого стола. Мы ж это цудоўна бачылі, хаця там сітуацыя непараўнальна значная, але блізка ёсць. Таму тэндэнцыя такая, а што датычыць канкрэтных перамен, то трэба быць гатовым. Это самае важнае. Трэба быць гатовым да таго, калі здаряцца нейкія перамены, калі здаряцца магчымасці, нават не перамены. Проста здарыцца магчымасць выкарыстаць сілу, якая падрыхтована, выкарыстаць ідэі. І, можа быць, гэта сіла не патрэбна вельмі вялікай. Важна, каб яна была. А яна ёсць. Шановныя гледачы, трэба быць гатовымі. А без гэтых датаў, якія мы сёння называлі ў гэтай перадачы, няма гатоўнасці, трэба іх ведаць. 25 сакавіка 1918 года, 27 ліпеня 90 года, 25 жніўня 91 года, калі здарылася незалежнасць.
ніхто вам не замінае ведаць гэтыя даты і размаўляць хаця б дома па-беларуску нават у гэтыя праклятыя часы. А падзеі Зенон Станіславович патлумачыў, да чаго ідзе справа. Дзякую вам за ўдзел. Дзякую за гэта.